Ніл Гілевіч «Чаго мы ходзім на магілы?» Урывак з рамана ў вершах «Родныя дзеці». Чаго мы ходзім на магілы? Што нас вядзе пад сосен шум? Ці жаль, ці страх, ці проста звычай, ці неўсвядомлены апрат, ці нейкай сілай таямнічай жыве ў нас памяць цяжкіх страт? Чаго ідём? Паплакаць горка? Паспавядацца? Клятву даць? Ці, можа, з гэтакіх пагоркаў сваё жыццё нам лепш відаць? Свой шлях у пошуках і ўдачах, у заблуджэннях і грахах? Ці ў гэткі час ясней мы бачым радзімы бацькаўшчыны шлях? Ужо даўно і косці стлелі, зямлёй зрабіліся даўно, а мы ідём у прасвятленні аддаць пашану усё адно. А мы ідём і садзім кветкі, і з болем думаем падчас, ці будуць так нашчадкі дзеткі прыходзіць некалі да нас. Чаму нам ведаць гэта важна? Таму, што ў вечны супакой нам не жыцця сыходзіць страшна, а з добрай памяці людской. Калі б ды так, калі б ды кожны з маленства думаў, з першых лет, які, ці светлы, ці прыгожы, пакіне ў памяці ён след. Дык дзе там вучыўся з пагарды на сэнс жыцця глядзець, няўцям, што жыць адно тады і варта, калі рабіць дабро людзям. Рабі дабро, хоць нават коштам апошніх сіл, апошніх мук, і не пытай, каму, завошта. Рабі без просьбаў і прунуй. І не турбуйся сам, ці глуха закончыш ты свой круг зямны, ці па значэнню і заслугах з аб'явай доступ да труны. І толькі неба гляне сумна на плён нікчэмнай мітрусні, якой ты гэтак нерасумна ахвяраваў гады і дні. А застанецца што? Маўклівы граніт на нейкай там вярсце. Чаго мы ходзім на магілы? Чаму душа баліць не ўсцер?